Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. На літоўска-беларускай мяжы транспартны калапс. Чэргі дасягнулі амаль 3 кіламетраў. Паводле беларускага парталу «Інфотранс» літоўскі бок, цытата, працуе даволі марудна. Чарга складае 2,8 километра. Бліжэй да шлагбаума стаяць незадаволеныя людзі і спыняюць усіх, хто едзе без чаргі. Усе чакаюць нармальную змену ў Літве. Не лепш выглядае сітуацыя і з чэргамі на выезд Беларусі ў Еўразвяз. Паводле памежнага камітэту Беларусі на пераходзе Берасці на мяжы з Польшчы чакае 45 аўтобусаў і 230 легкавых машынаў. На літоўскай мяжы ў Беняконях стаіць каля 680 грузавікоў і 90 легкавых. Пры гэтым чаргі з аўтобусу няма. Польскі жаўнер, што нёс варту на мяжы з Беларусю, атрымаў нажавое раненне. Пра гэта ў эфіры першага каналу польскага радыё заявіў намеснік міністра ўнутраных справаў і адміністрацыі краіны Чэслаў Мрочык. Паведамляецца, што вайскова-абавязанага шпіталізавалі. Ягоная траўма аказалася сур'ёзнай, але жыццю жаўнера нічога не пагражае. Таксама паводле Мрочыка сітуацыя на польска-беларускай мяжы зноў становіцца нестабільнай. Міграцыйны ціск і агрэсія гэтых людзей узрастае. Яны спрабуюць фарсіраваць мяжу вялікімі групамі, якія фармуюцца пры падтрыманні беларускіх спецслужбаў. Травень стаў рэкордным у актыўнасці мігрантаў на мяжы Беларусі і Еўразвязу. Польшча, Літва і Латвія супольна перадухілілі больш за 6600 спробаў незаконна перайсці мяжу. Новая схема інтэрнэт-махлярства пачала дзейнічаць у Беларусі. Злачынцы тэлефануюць ахвярам пад выглядам Фонду сацыяльнай абароны насельніцтва і Дэпартаменту фінансавых расследаванняў. Ахвярай схемы стала 60-гадовая выкладчыца сталічнай ВНУ. Махляры патэлефанавалі ёй у WhatsApp і запатрабавалі прайсці праверку асабістых звестак, а таксама загрузіць прыладу Фонду сацыяльнай абароны. После установки программы со счета минчанки были списаны деньги. А затем ей сразу же поступил звонок от другого незнакомца. Мужчина от лица Департамента финансовых расследований заверил, что в связи с хищением денег уже начата проверка. Однако преступники успели от ее имени оформить заявку на кредит. Фіктыўныя працаўнікі дэпартаменту запэўнілі мянчанку, што для пагашэння запазычанасцю ёй неабходна пакласці на рахунок суму больш за 30 000 рублёў. Для гэтага жанчына ўзяла ў банку ўжо 3 сапраўдныя крэдыты. Беларусьфільм прэзентаваў новы ідэалагічны праект, гэтым разам анімацыйны. Новы мультфільм будзе распавядаць пра мемарыяльныя комплексы краіны. Праект складаецца з 5 частак. У іх будуць прэзентаваныя гісторыі мемарыяльных комплексаў, сярод якіх Буйніцкае поле і Ала. Анімацыю рыхтуюць да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Прэм'ера адбудзецца 27 чэрвеня. Завяршыліся выбары ў каардынацыйную раду. У галасаванні прынялі ўдзел 6723 асобы. З вялікім адрывам лідаравала каманда Паўла Латушкі і Рузы Свабоду. Яны набралі больш за 2000 галасоў. Другім стаў блок Пракоп'ева-Ягорова. Замкнула тройку лідараў каманда «Незалежныя беларусы». 3 спісы не пераадолелі 3% бар'ер і не ўвайшлі ў коардынацыйную раду. Гэта голас дыяспараў, адзінства па-над межамі, салідарнасць і грамадскі рух «Краіна для жыцця». У новы склад рады ўвойдуць 80 асобаў. Яны будуць прадстаўляць дэмакратычную Беларусь і інтарэсы беларусаў за мяжой. Чэмпіянат Еўропы па футболе не пакажуць на дзяржаўным тэлебачанні. Пра гэта выданню «Смарт Прэс» заявіў першы намеснік Беларускай федэрацыі футболу Андрэй Васілевіч. Паводле Васілевіча, ніводны аператар пакуль не набыў правоў транслявання матчаў на тэрыторыі Беларусі. Пры гэтым чыноўнік не адзначае, што заўзятары ўвогуле не пабачаць чэмпіянат. Не ўбачыць па тэлевізары, што ж, будзем глядзець яго так, як і глядзелі і глядзім Лігу чэмпіёнаў праз інтэрнэт-рэсурсы. Гэта афіцыйны сайт УЕФА і нейкія іншыя крыніцы, якія нашыя заўзятары спрытна знаходзяць. Чэмпіянат Еўропы па футболе адбудзецца з 14 чэрвеня да 14 ліпеня ў Нямецчыне. У турніры прымуць удзел 24 каманды, у тым ліку Грузіі, Украіны і Польшчы. Зборная Беларусі ўдзельнічаць у чэмпіянаце не будзе. У амерыканскім Кі-Уэсці, штат Флорыда, адбылася 33-я штогадовая рэгата. У гонках на самаробных лодках журы ацэньвала не толькі хуткасць і спартовае майстэрства, але таксама дызайн транспарту і касцюмы ўдзельнікаў. Давайце пабачым гэта незвычайныя спаборніцтвы.
На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.